ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому З доброранку! вами Лесик, Кася і Даша. Сябры, хотела вам рассказать, у мяне новое хобби. Як цікаво! А якое? Я вучуся рабіць прыгожыя рэчы з паперы. Так, чекай, я так само люблю такое. Вось сняжинки на вокны мне вельмі падабаецца выразаць. Правда? Так, вельмі. Аднак, Даша, я не разумею. Яшчэ не пора рабіць сняжинки. Нешта ты рана рыхтуйся до Новага года. Ды не, мне цікава ствараць нешта аб'ёмнае. Маленькія цацкі. Вось глядзіце, што ў мяне ёсць. О, покажи, покажи. А што гэта? Гэта караблік, а гэта журавель. Праўда, прыгожа? Ну, кораблик і правда падобны. А вось журавель не ведаю, нейкі несапраўдны. А ён і не павінен быць на 100% як жывы. Гэта ж арыгамі. Што? Як ты сказаў? Арыгамі. Гэта від мастацтва, у якім папера гэта інструмент. І хто такое прыдумаў? Арыгамі прыйшло да нас з Японіі. Так лічыцца. Там нават ёсць цэлыя музеі гэтага мастацтва. О, і там паўсюль толькі папера? Ну, вядома, з паперы можна стварыць што заўгодна, і нават без нажніц. Напэўна, у Японіі не любяць вострыя прадметы. Ты што? А як жа воіны, самураі? Усё значна прасцей. Арыгамі – гэта філасофія, а японцы сапраўдныя філосафы. Вось і ты, Даша, хутка станеш філосафам, калі будзеш гэтым займацца. Дарэчы, можна паглядзець на гэта і з іншага боку. Каб ствараць арыгамі, ты павінна быць уважлівым і творчым. Як я? Так, як ты. Дарэчы, ёсць версія, што арыгамі з'явілася не ў Японіі, а ў старажытным Кітаі. Магчыма, таму, што там з'явілася сама папера. Менавіта так. І займаліся арыгамі арыстакраты. Ого, і навошта? Умець рабіць такое было правілам ветлівасці. Без гэтага ўмення цябе б у той час лічылі б нявыхаванай. Ладно, я готова навучыцца. А мне гэта проста цікава. Лесік, можа, ведаеш, што можна зрабіць, акрамя караблікаў? Зрабіць можна што заўгодна. Давайте нешта простае, але каб было весела. А давайте разам зробім самалёцік. Тады падай мне, калі ласка, мой камп'ютар. Так, калі ласка. Зараз я пагляджу, як яго зрабіць. Так. Ну што, нешта доўга. Секундачку. Так, о, знайшоў. Я ўжо ўзяла акуш. Крок першы. Возьми паперу вертыкальна і складзі на палову. Нібыта закрываеш кніжку. Так. Правильно. Цяпер разгарні назад. Што? Туды-сюды, а які сэнс? Чакай, Вось так. гэтак трэба. Вось так. Так, крок другі. Верхнія вуглы загніце адзін да аднаго да цэнтру, каб у версе з'явіўся трохкутнік. Нагадвае дах маленькага дома. Ага. Так, крок трэці. Цяпер зноў складзіце ліст на палову як кніжку. Схавайце трохкутнік. А цяпер адагніце край аркуша да цэнтра. Спачатку з аднаго боку, а потым з другога. Так. Гэта крылы. Так, спачатку адно, а потым другое. Готова? Гатова. Ура! Аднак нейкі ён доўгі і трошкі дзіўны. А ты правер, калі гэта самалёт, ён павінны лятаць. Так, Даша, давай запусцім яго. Запускаю. Ляці. Добра, як? Значыць, мы зрабілі ўсё правільна. Значыць, мы малайцы. А малайцам самы час глядзець мультфільм. Так, давайте глядзець. Сябры, а ці ведаеце вы, што акурат у гэты дзень некалі паказалі першы прагноз надвор'я? Дзе паказалі? Па тэлебачанні. Ого, не ведала. Упершыню выйшла прыгожая вядучая і расказала, што будзе сонечна. Не думаю, гэта было ў Брытаніі, а там найчасцей ідзе дождж. Так, найчасцей.
Алесик, так дзіўна, што ты не ведаеш, што дакладна яны сказалі. Я просто не цікавіўся. Даўно гэта было, амаль 100 гадоў таму. Але прыгожая вядучая была ж? Не, Тады не цікава. Можа, гледачы нават не слухалі. Ты так думаеш? а я думаю, што слухалі, бо гэта карысная інфармацыя. Карысная, але сумная. Вось калі б я расказвала пра надвор'е, усе б мяне слухалі. І ты так упэўнена? А ты паспрабуй. І паспрабую. Дзяўчынкі і хлопчыкі, слухайце уважліва. Давай, Кася, нашых гледачэў у нецярпенні. У аўторак чакаецца цукерачны дождж. Ой, што робіцца? Не перабівай. Маўчу. Цукерачны дождж і мульцікавы вецер. Вось так. Цудоўны прагноз. Бачыш, я прафесіянал. Цікава, ці змагла б ты справіцца ў рэальнай студыі, дзе можа шмат чаго адбыцца? Вядома ж. Аднак што можа здарыцца падчас прагнозу надвор'я? Напрыклад, аднойчы вядучая прыйшла на эфір у зялёнай сукенцы і злілася з фонам студыі. А, гэта. Ну я просто не буду апранаць зялёнае. А сукенак у мяне столькі. Ну, добра. А цяпер паспрабуй вымавіць назву вёскі ў той жа Брытаніі. Якую? А такую. Ланвайрпул, Гвінгіл, Огерхверн, Дробул, Валантісілі, Огогох. Сур'ёзна, такая існуе? Так, існуе. І вядучыя прагнозаў надвор'я вымушаны вымаўляць гэтую назву. А я нават не буду спрабаваць. Я буду расказваць толькі пра беларускае надвор'е. Цудоўнае выйсце. Ну ладно. А што ты будзеш рабіць, калі падчас эфіру ў студыі з'явіцца нечаканы госць? Гэта які? Бывалі выпадкі, калі падчас эфіру ў студыю заходзілі сабакі або коцікі. Дык гэта нават лепш. Будзем расказваць разам пра надвор'е. Ну добра, цябе ўсё адно не пераўпэўніць. І не трэба. А зараз у мяне для вас ёсць самы дакладны прагноз. Ого, і што гэта за прагноз? Зараз мы паглядзім цікавы мультфільм. Так, з гэтым не паспрачаешся. Давайце глядзець. Ну што, спадабаўся мультфільм? Так, спадабаўся, а давайце пагуляем. Ура! Давайте! У мяне сёння для вас віктарына пра месцы, дзе найчасцей цёпла. Пра астравы. О, мне вельмі падабаецца. І мне! Давайте хутчэй першае пытанне. Добра. Скажы, на якіх астравах няма рэк і нельга будаваць дамы вышэйшыя за пальмы? Мне здаецца, рэк няма на многіх астравах, асабліва калі яны маленькія. Так, верна. Але што наконт пальмаў і дамоў? Я думаю, гэта шмат дзе. Дай яшчэ падказку. Гэта самая вялікая каралавая дзяржава. І знаходзяцца гэтыя астравы ў Індыйскім акіяне. Гэта Мальдзівы? Так, гэта Мальдзівы. Ох, я чула, што там вельмі прыгожа. І я. Як цудоўна аднойчы там было б пабываць. Спадзяюся, калі-небудзь мы абавязкова туды злятаем. Слухайце наступнае пытанне. На гэтых астравах жыве гіганцкая чарапаха. У маёй сяброўкі ёсць чарапаха, толькі яна маленькая. Я думаю, тая, што жыве на астравах, у кватэры жыць дакладна не можа. Ну так, яна ж гіганцкая. Аднак гэты факт нам не дапамагае. Давай іншую падказку. Адзін з гэтых астравоў завецца Сілуэт. Як цікава, напэўна, туды любяць ездзіць усе фанаты моды. Ага, вось я люблю прыгожа апранацца. Можа, і мне б спадабалася? Спадабалася б дакладна, бо астравы прыгожыя, аднак моднай вопраткі там няма. Эх, ну ладно. Тым больш, што мы так і не зразумелі, дзе гэта знаходзіцца. І правільны адказ – Сейшэлы. Архіпелаг адносіцца да Афрыкі і ўключае больш за 100 астравоў. Ого, супер! А давайте спытаю не пра архіпелаг, а пра адзін востраў, пра які вы дакладна чулі. Давай. На якім востраве лемуры лічацца святымі жывёламі? Так, і праўда, нешта зусім знаёмае. Пра гэты востраў ёсць вядомы мультфільм. Я ведаю, гэта ж Мадагаскар. Верна, Мадагаскар. Яшчэ адзін прыгожы востраў у Індыйскім акіяне. Ура! Як
Як мінімум, у мультфільмі ён мне спадабаўся. А зараз паглядзім, ці спадабаецца табе іншае месца, якое пакажуць у мультфільме. Так, давайте глядеть. Надышоў час развітвацца. Тады давайте пожадаем всім нашим гледачам цудоўнага дня. Так, пейце цёплыя напоі, больш ешце садавіны і гародніны, не сумуйце. Ну і цукерачкамі можна паласавацца, толькі не больш за 2 ў дзень. І ўсім цудоўнага надвор'я. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!